Я беларус, я нарадзіўся на гэтай казачнай зямлі. Так мне пашанціла нарадзіцца ў Беларусі. Тут шло маё дзяцінства і юнацтва, тут працягваецца дарослае жыццё. Я закончыў гістарычны факультэт Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы. Працаваў апрача школы і на прамысловых прадпрыемствах Смаргоні. Зараз я настаўнік гісторыі і кіраўнік ваенна-патрыятычнага выхавання ў Залесскай сярэдняй школе. Чаму ж я зноў выкладаю гісторыю? Адказ просты. Я патрыёт, і для мяне патрыятызм не ў гучных словах, а ў ціхай павазе да сваёй зямлі, да продкаў, да нашай роднай мовы. Быць патрыётам для мяне азначае ведаць сваю гісторыю і ганарыцца ёй. Яна велічная. Праходзячы на урокі, я хачу, каб вочы маіх вучняў гарэлі, каб мы разумелі, мы не памежжаны, не прыдатак, мы сэрца Европы, якое б'ецца. Я распавядаю дзецям пра наша мінулае і сучаснасць. І заўсёды нагадваю, гісторыю робяць звычайныя людзі, іх продкі, іх сваякі, іх будучыня. Нельга не сказаць і пра ваенна-патрыятычнае выхаванне, якое непасрэдна звязана з нашай гісторыяй. Мы захоўваем гістарычную памяць, ушаноўваем герояў Вялікай Айчыннай вайны і сучаснай Беларусі. Наша родная зямля паліта крывёй і яе абаронцаў. Пра нашу краіну заўсёды праходзілі вогненныя валы. Апошняя вялікая вайна забрала кожнага трэцяга жыхара Беларусі. І гэта не толькі лічба, але і вялікая трагедыя для кожнай сям'і. Таму ваенна-патрыятычнае выхаванне – гэта абарона ад забыцця. Мы не толькі вывучаем матэрыял пра партызанскі рух і пра аперацыю «Багаціён». Мы ездзім у Брэст, Хатынь. Мы чыталі пахавальныя трохкутнікі, які пісалі салдаты перад смерцю. Мы сустракаем ветэранаў, тых, хто можа сказаць, памятае. Ваенна-патрыятычнае выхаванне – гэта пра гатоўнасць абараніць маці, сястру, свой дом, сваю краіну. Мы пра адказнасць, дысцыпліну, узаемадапамогу. Гэта пра тое, каб хлопец у 16 гадоў ведае, радзіма пачынаецца з парога ягонай хаты. Мы павінны быць моцныя духам. І я хачу, каб мае вучні не баяліся гучнага слова, патрыёт і ведалі, ваеннае выхаванне – гэта не падрыхтоўка да вайны, а гарантыя, што вайны больш не будзе. Бо моцны духам народ заўсёды можа сам сябе абараніць. І пакуль я працую настаўнікам гісторыі ваенна-патрыятычнага выхавання, пакуль мае слова знаходзіць водгук у дзіцячых сэрцах, Беларусь будзе жыць. Як душа, як лёс, як жывая і вечная айчына.